Шануйце роднае слова, цётка, роднае слова. З малых дзён чуем мы цябе з матчыных вуснаў. Ты нам тлумачыш усе дзівы свету, што дзіцячае вока бачыць навокал сябе першы раз. І табе выказваем мы свой дзіцячы жаль, крыўду, жаданне, радасць. Што можа быць даражэй сэрцу чалавека, як у сталых гадах пачуць сабе роднае слова у чужой старане. Здаецца, быццам з далёкай чужыны пераносіш ты нас у родны край, родную вёску, дзе мы ўзраслі, дзе першыя думкі складалі, дзе гора і радасць першы раз спазналі. Чаму ж роднае слова гэтак часта забываюць цябе людзі, нават тут, між сваімі? Чаму сыны нашага народа так лёгка адракаюцца ад матчынай гутаркі? Кажуць, быццёмны нашы беларусы, але гэта няправда. Забываюць родную мову, адракаюцца бацькоў і братоў сваіх, найбольш тыя, хто дайшоў навук, выйшаў у людзі. Яны не цёмны, яны пераймаюць чужое дзеля карысці.